Ваш старый знайомый, мистер Вожик. Гісторія Беларусі у рэпе. Частка першая, каменны век. Багата дзівоса мы яшчэ не ведаем аб сусвеце. Але вядома, мільярд гадоў жыццю на нашай планеце. Адносна мільярду не так даўно, тысячагоддзі назад. Нехта кажа 200 тысяч, нехта кажа 50. У афрыканскай саване з'явіліся першыя мы. Першыя тыя, каго называюць Homo sapiens, калі казаць па латыні. Чалавек разумны ў перакладзе. Паміж намі гэта мы сябе самі так сціпла назвалі. Пачалася гісторыя нашага віду чалавека. Сёння распавяду вам пра Беларусь у каменным веку. Дарогаў тады не было, з Афрыкі доўга хадзіце. Таму сапіенсы да нас дайшлі толькі ў верхнім палеаліце. Гэта было больш за 30 гадоў, верагодна. Да, і тут было дуже холодно. Не так як зараз, холодны лістапад, сакавік. На палове тэрыторыі панаваў ледавік. Тады жыццё было не цукар, жыць было значыць змагацца. Але праз ледавік праслаў курорт, і ўся не ёсць дзе купацца. Людзей было яшчэ дуже мала, сяліліся на поўдні. Дарэчы, заўважым, яны былі чорныя. Удзіць рыбу яшчэ не ўмелі, мала што расло тады там. Таму ежу давала паляванне на мамантаў. Калі сапіенсы прыйшлі, там жылі ўжо дзеўкі ды мальцы. Чалавекі умелыя, неандертальцы. Суворыя, пахмурныя, колерам скуры белыя. Невысокія, шырокія, такія квадрачэлы. Як так адбылося, насамрэч, вядома, мала. Але пасля прыходу сапіенсаў хутка не стала. Хтось кажа геноцид, хто б там дакладна ведаў. Але ў кожным з нас 2% неандертальскіх генаў. Таму можна сказаць без ваганняў, Беларусь ужо тады гэта было пра каханне. Прылады працы рабілі з каменняў, безумоўна. Гэта тыя часы, што ў фільме пра Флінстоунаў. Але Флінстоуны гучыць не па-наску. Карацей гаворачы, гэта ж продкі беларусаў. Таму Флінстановіч жыў кожны добра, калі 30 гадоў без рухаў. Флінстановічы не верылі ў багоў, верылі ў духаў. Потым нашчадкі гэтых Флінстановічаў збудуюць Сафію, Калош і Жыровіч. За палеалітам прыйшоў мезаліт, стала цяплей. Дробным зверам ды птушкам было значна ласвей. На дворе, як у тропіках, раслінаў багата ўжо тама. Вялізныя звері зыходзяць, rest in peace, мамант. Вынаходзяць леску і кручкі, лук і стрэлы. Спіральніцтва квітнее, ежы ашалела. Засяляецца ўжо і падзвіне, насельніцтва буйнее. Людзі жывуць ля рэк і азёр, колер скуры бялее. Спытаеце, земляробства ўжо калі там? Увага, мезаліт змяняецца неалітам, новым каменным векам, і мы прагматычна рэвалюцыю ў гаспадарцы празвалі неалітычнай. Але пакуль другія прыручалі жывёл, расцілі хлебы, у нас з ежай зэбаў гэтым не было патрэбы. Таму у нас сітуацыя не сябруе з агульнай дынамікай. Рэвалюцыя ў нас пачалася з'яўленнем керамікі. І прычына не ў галечы, продкаў не абрасці. Не было чаго есці, ды не было куды класці. Але неўзабаве і клімат стаў трошку пагаршацца. У прыручэнні жывёл і земляробстве з'явілася рацыя. Флінстановічы ішлі ўсё далей з першабытнага цемені. Паляпшаліся тэхналогіі, апрацоўкі крэменю. Так пачалася нашай гісторыі феерія. Яйны працяг у наступных серыях.